вечер. Я сёння столькі ўсяго за дзень паспела зрабіць. Зараз толькі сваю любимую кветачку полью. Так, і буду мультфільм глядзець. Ой, толькі мне вельмі цікава, а дзе ўсе калыханачныя сябры? Ой, кветачка, а ты не ведаеш? Ой, фу. Ой, як я стаміўся, ой. Топачка, а што гэта ты робіш? Ой, Яночка, прывітанне. Я тут адпачываць буду. Вось яшчэ, разлёгся тут. Ты святло для маёй кветкі закрываеш. Ой, я не магу нікуды перасунуцца, таму што ў мяне сіл няма. Я так стаміўся, ой. Ой, Топачка, дазволь даведацца, чым гэта ты займаўся, што цяпер паваліўся і ляжыш? Ой, Яночка, я столькі спраў перарабіў. Ой, што гэта за справы такія? У нашым калыханачным пакоі усе справы перарабіла я. А ў мяне былі больш важныя справы. Я у лес хадзіў, ой. І гэта ты называеш справай? Прагуляцца па лесе і ўсё? З-за гэтага ты так стаміўся? Яна, ну хіба ты думаеш, што я проста па лясных сцежках хадзіў і ўсё? А хіба не так было? Ну, я, вядома, хадзіў па сцежках, але ў мяне ж была і вельмі важная справа. Ды гавары хутчэй, Топа, што за справа такая? Я грыбы збіраў. Ух ты, гэта ж трэба! А ці многа назбіраў? Ой, так шмат, што ледзь дадому дацягнуў. Спачатку адзін кошык, потым другі, трэці. І як жа ты адзін усё гэта нёс? Ды звычайна, у адной лапе, у другой, у трэцяй. Ой, не, усё нёс толькі у адной і у другой лапе. І вельмі стаміўся. Так што ты мне не перашкаджай, я буду тут ляжаць і адпачываць. О. Ой, Топа, а дзе тыя грыбы, што ты назбіраў? Там. Дзе там? Я хачу на іх паглядзець. Потым паглядзіш, Янка, я ж прасіў не перашкаджаць. Ну, Топа. О, добрый вечер, деточки, мои любые кветочки. Прывітанне, дзядуля Добрадзей. Добрый вечер, дзядулечка. О, а что это с Топом? Ці не захварэў? Не, ён стаміўся. Ой, шмат працаваў і ўсім дапамагаў? Менавіта так і было. Ён у лес па грыбы хадзіў. О, каб я ведаў, што Топа ў лесе, я б з ім грыбы збіраў. А вы былі ў лесе? Ой, канешне, я люблю ўвосень грыбы збіраць. Ой, дзядулечка, напэўна, вы стаміліся. Кладзіцеся, адпачывайце. Ды не, ніколечкі, наадварот, прагулка па лесе заўсёды мне сіл надае. А вось Топа стаміўся. Ой, я ж столькі грыбоў нёс, ой. 4 кошыкі. Ён такія грыбныя месцы знайшоў. Ой, дзіўна. І я ж па грыбных месцах хадзіў, але Топу чамусьці не сустрэў. Топа, а якія ты грыбы ў лесе збіраў? Люди самыя розныя, і баравікі, янкі. Ты што? Ой, не янкі, а лісічкі я збіраў. А яшчэ бабкі, і апенькі, і мухаморы. Мухаморы? Ой, не мухаморы. Я не збіраў мухаморы. Гэта ж неядомыя грыбы, я ведаю. Далей пералічваць? Дзядулечка Добрадзей, мне здаецца, што ўсе грыбы нашага лесу Топа пазбіраў. А вам што-небудзь пашчасціла знайсці? І я нешта сабраў, толькі не так многа, як наш мядзведзік. А яшчэ я паклаў у кошык і рыжыкі, і падарфінавікі, і махавікі. А ёлячкі. Ой, дзядулечка, а што з вамі? Вушы звялі. Гэта
Як? Ага. Ой, звичайно, слухали все гэта, слухали, узяли ды звялі. Янка, чого ти сядеш? Бери лейку, да поливай в уші, дядулі. Ой, ой. Ага, так, Ой, так ой. я хутенько. Гэта ж треба. Вуші дядулечки так стаміліся, що нават звялі. О, дядулечка, ви, коли ласка, трошки нахилитесь до меня, а то я не могу до ваших ушей дотягнуться. Ой. И вы не хвалюйтесь, будут ваши вушки у порядку. Янка свої квітки у порядку тримає, ні одна не вяне. Вот так, худший дядулечка, подставляйте ваши уши. Ой, дякую, Яночка, але моїм вушам вода не потрібна. Ой, а як тоді вас рятувати? То поведає як. Я? Откуль? Я сам пропонував лейку взяти. Ого, Коли топа спинить свой оповед про лясное подорожжя, мои вуши перестануть вянуть. як гэта? При чим тут оповід топи? А при тым, што ён сёння ніякія грибы не збіраў. Як? Ён жа, столькі назваў пералічыў. Правильно, ён просто узгадаў усе назвы грибоў, якія ведаў. Вось і ўсё, так, топа. Так і було. О, Ой. дядулю добрадзея не шукаеш. Я ж і сам сёння быў у лесе і бачу, якія грибы былі на палянцы. А чаму ваши вушы пачалі вянуть? На самой справе з маімі вушамі ўсё ў парадку. А кажуць, што вушы вянуць, калі слухаюць нейкую лухту, ці тое, што вельмі непрыемна слухаць. Топа, а чаму ты так стаміўся, калі грибы не збіраў? Ага. Ды бегу увесь дзень у двары, ось і стаміўся. А чаму усю гэтую гісторыю з грибамі прыдумаў? Ну, мне хацелася пахваліцца якой-небудзь карыснай справай. Вось карысную справу я табе і падкажу. Дапаможаш мне сёння перабраць грыбы, якія я назбіраў? А мультфільмы глядзець будзем? Ой, абавязкова! Даражэнькія, глядзім мультфільм. Ну вось, дзякуй табе, топачка, што дапамог мне перабраць грыбы. Ну а зараз час чысціць зубкі, мыць тварыкі і класціся ў ложкі. І самы час глядзець цікавыя сны. Вочки закрываюцца, сны казкі пачынаюцца. Долгий день, теплый день, отплывая за облаки. Синий тень, сонный тень, отползая куда далекий. Сбегли зайки все в лесу, смолкли птушек голосы. И буслы в гнездо сховали свои долгие носы. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, вошаняты закрывай. По крысе на росе потухают зорки с плюшки. Гули все, казки все, похованные под подушки. Спят и мышки, и стрижи, спят машины в гаражи. Ты так само каля мамы, тихо-тихенько ляжи. Баю-бай, баю-бай, вочаняты закрывай. Баю-бай, баю-бай, разом с нами засынай. Баю-бай, баю-бай.